Выбух на заводзе ў Беларусі. Лукашенко пакінуў краіну. Жывёлагадоўля. Страты ў сотні тысяч рублёў. У глыбокім з'явіўся Мюнхгаузен. Дзень нараджэння за кратамі. Добрый дзень. У нас на канале навіны па-беларуску пра Беларусь. Пачынаем. На заводзе хімвалакно ў горадні 29 жніўня адбыўся выбух. Параненыя 2 работнікі. У кацельным цаху завода падчас пераводу паравога катла з газу на дызель адбылося яго аварыйнае разбурэнне. Пацярпелі 2 работнікі. Аднаго мужчыну з апёкамі 4-й ступені адправілі ў бальніцу. Следчы камітэт ужо праводзіць праверку. Завод працуе ў штатным рэжыме, тэхналагічныя працэсы не парушаныя. 30 жніўня Александру Лукашэнку споўніўся 71 год, з якіх больш за 31 год ён кіруе краінай. Але ў гэтым годзе не стаў яго адзначаць у сваім палацы, адправіўся з візітам у Кітай. Хаця менавіта гэты візіт і ёсць для яго галоўным падарункам. Тут нават Лукашенко скараціў свой дзень нараджэння, бо розніца ў часе паміж Мінскам і Пекінам складае 5 гадзін. Такім чынам, дзень нараджэння для Лукашэнкі працягнецца толькі 19 гадзін. Што атрымае Лукашенко ў падарунак, мы пакуль не ведаем. Сам же он повез у подарунок Си Цзиньпиню и іншим кіраўнікам бульбу. Вот я собрал 10 корзин по 3 мешочка, по 5 килограмм. Это завтра в Китай я собрал и каждому президенту, там подписано все, льняные мешки. Ну, Путин, понятно, он меня просит картошки дать, своей белорусской. Весной говорит, нет, в Беларуси нет. Я ему потом говорил, что ты в телевизор говоришь? Нету картошки, ты всю вывез ее. Нет, говорит, и у нас нету. Вот я ему сейчас завезу свежей картошки. Пабачым, як гэта дапаможа ў дыпламатыі, але гэты візіт ужо можна лічыць поспехам Лукашэнкі на міжнароднай арэне. Яго заўважыў Дональд Трамп. Зараз вось кітайскі лідар. Жыццё наладжваецца. Александр Лукашенко ўжо прыбыў у Кітай, паведамляе Пол Первого. Паведамляе толькі з дымкам. Відэа, як Лукашенко спускаецца па трапу, зараз з вядомых прычынаў стараюцца не паказваць. Самалёт прызямліўся ў кітайскім Цяньцзіні, дзе з 31 жніўня па 1 верасня пройдзе саміт Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. Таксама па запрашэнню кіраўніцтва Кітаю Лукашенко будзе ўдзельнічаць у святкаванні 80-годдзя перамогі над Японіяй і завяршэнні Другой сусветнай вайны. А чыноўнікі ў Мінску змогуць на колькі дзён перавесці дух і адпачыць ад Лукашэнкі. Жывёла гіне сотнямі, страты лічаць сотнямі тысяч. Катастрофу на фермах выявілі ў Гомельскай вобласці. Там сур'ёзныя праблемы з утрыманнем жывёлы. Паводле дакладу кантрольных службаў, які трапіў у Белпол, у многіх гаспадарках гібель кароў значна перавышае нарматывы, а страты лічацца сотнямі тысяч рублёў. Так, у гаспадарцы імя Жукова Брагінскага района з 2022 па 2024 год загінула больш за 660 галоў буйной рагатай жывёлы. Агульная шкода перавысіла 760 тысяч рублёў. Маршал Жукаў не лічыўся са стратамі, і ў гаспадарцы яго імя паступаюць аналагічна. У Агражуравічах Рагачоўскага района толькі ў 2024 годзе страты склалі 265 галоў, што складае амаль 100 тысяч рублёў. Але ж вінаватых утрымалі толькі 9 тысяч. Аналагічная сітуацыя ў Чырвонай Будзе Добружскага району і Белеве-Жыткавіцка. Дзясяткі выпадкаў смерці кароў і мінімальная кампенсацыя шкоды. Кантралёры адзначаюць асноўныя прычыны – дрэннае ўтрыманне і кармленне жывёлы, а таксама фармальны падыход да расследавання прычын гібелі. А прокуратура тым часам займаецца расследаваннем генацыду беларускага народа ў гады мінулай вайны. Не тым займаюцца. У горадзе Высокае Камянецкага района ўспыхнуў скандал праз назву адзінай мясцовай ракі Пульвы. Кіраўнік гарвыканкама Дмітрый Зайцаў памылкова назваў яе лясной, што выклікала бурную рэакцыю жыхароў. Конечно, это наш проблемный момент. Река Лесная, она берет истоки еще с территории Польши. И, естественно, сейчас идет процесс ее омеления и зарастания. То, что в наших силах мы делаем, проводим субботники, очищаем русло в пределах города, чистили парк,
во время субботника делаем. Но этот процесс серьезный, он должен решаться, конечно, на республиканском уровне, через Министерство природных ресурсов, потому что это такой объект достояния страны. Вот такая ситуация. Відеаінтерв'ю з чыноўнікам набрала дзесяткі тысяч праглядаў. У каментарах гараджане правільна выпраўлялі яго і патрабавалі заняцца чысткай зарослага рэчышча. Людзі адзначаюць, што рака моцна зарасла. Рыба гіне, а дамба занядбаная. Праблему ўжо падымалі ў 2021 годзе, але чыноўнікі абяцаную ачыстку не робяць нават падчас суботнікаў. Мясцовыя прапануюць прымяніць тэхніку, перакрыць абвадны канал і цалкам ачысціць раку. Простыя суботнікі не даюць эфекту. Жыхары бачаць у памылцы з назвай сімвал аддальнасці ўладаў ад рэальнага жыцця горада. Зарослае рэчышча, нявыкананыя работы і абыякавасць чыноўнікаў выклікаюць абурэнне і недавер да кіраўніцтва. Цікава, што гарадскі начальнік не прысланы Лукашэнкам халера ведае адкуль, а ўжо 20 гадоў жыве ў Высокім, а назву ракі так і не вывучыў. Здзіўляе таксама, што незалежныя медыі часта называюць прызначаных Лукашэнкам чыноўнікаў мэрамі. Ніякія яны не мэры, бо мэр – пасада выбарная, а это проста прызначэнцы, якія нават мясцовых геаграфічных назваў не ведаюць. Добра, што ён яшчэ не назваў раку Вульвай. Мы ўжо распавядалі, як у Слуцкім раёне з саламянных рулонаў зрабілі танкі. Зараз аграрыі разам з ідэолагамі пайшлі яшчэ далей і зрабілі з рулонаў алею памяці, дзе паглуміліся над памяццю ахвяраў Другой сусветнай вайны. Нават вечны агонь запалілі. Добра хоць не сапраўдны. А раптам якому свавольніку прыйдзе ў галаву думка, каб яго ажывіць. Такое цалкам магчыма. Цікава, што сімвалізуе гэта прыгажуня з саломы? Беларусь? Ці згвалтаваную Лукашэнкам вёску? А што вы думаеце на гэты конт? Калі вы ў бяспецы, напішыце ў каментарах. У сацыяльных сетках разляцеўся ролік, дзе вяскоўцы маршыруюць пад камуністычную песню. Меркавалася, што это знята недзе ў Расіі, але насамрэч это адбываецца на свяце вёскі ў Гомельскай вобласці. Цікава, яны ад душы спяваюць, ці ўсё ж это сцёб? У глыбокім на аўтазапраўцы ўсталявалі скульптуру барона Мюнхгаузена. Зробленая яна з металу, у тым ліку з розных запчастак, і выглядае вельмі прыстойна. Зрабілі арт-аб'ект глыбоцкія майстры. Барон кудысьці спяшаецца, запрэгшы ў свой экіпаж дзікіх качак. Што ж, самае месца яму на запраўцы, дзе людзі таксама кудысьці спяшаюцца. Дарэчы, это не адзіны Мюнхгаузен усталяваны ў глыбокім. Першая скульптура з'явілася тут яшчэ ў 2013 годзе. Зрабіў яе мясцовы каваль Юры Татарыновіч. Чаму ў глыбокім так любяць Мюнхгаузена? Пачалося ўсё пасля таго, як мясцовыя краязнаўцы знайшлі на глыбоцкіх могілках магілу Мюнхгаузена. І хоць гэта не той барон, да і жыў ён у пазнейшыя часы, чым літаратурны герой, мясцовыя ўлады гэты факт удала выкарысталі для развіцця турызму. А можа, спадабаўся ім Мюнхгаузен таму, што, як і яны, любіў ён хлусіць і хваліцца. Як бы там ні было, але ў глыбокім Мюнхгаузенам вельмі ганарацца. 29 жніўня споўнілася 49 гадоў віцебскаму журналісту Вячеславу Лазарову. На жаль, ужо трэці дзень нараджэння ён вымушаны сустракаць за кратамі. Мы пагаварылі пра славу з журналісткай Алёнай Шабуня, якая некалькі гадоў працавала разам з ім. Ён вельмі творча падыходзіў да сваёй працы. Хаця, насамрэч, на той момант ужо праца журналіста была вельмі складанай, бо да нас людзі звярталіся толькі тады, калі яны не маглі ўжо ніякімі іншымі шляхамі вырашыць пэўныя праблемы. Яны не маглі дагрукацца да начальства мясцовага, да раённага, і ў іх была надзея, што журналісты, калі прыедуць, пакажуць вот эту праблему, і это з'явіцца ў сродках масавай інфармацыі, то тады начальства прыедзе да іх і ўсё ж такі пачуе іх і вырашыць эту праблему. Але, звычайна, пасля нашых сюжэтаў праблемы з'яўляліся і ў нас. Звычайна гэта былі суды, штрафы вялікія. Цяпер гэтыя пакаранні здаюцца не такімі і страшнымі, але на той час штрафы выдаваліся проста драконаўскімі. Тым не менш былі выпадкі, калі людзям удавалася дапамагчы, і гэта дадавала сілаў для дальнейшай працы.
Вячеслава затрымалі 9 лютага 2023 года, на другі дзень, калі ён вярнуўся з Польшчы. Напярэдадні, літаральна за 2 дні да яго затрымання, мы выпадкова сустрэліся з ім у Варшаве на вакзале. І ён казаў, што ён дамовіўся з працай у Варшаве, і праз 2 тыдні ён збіраўся прыехаць і пачаць тут працаваць. І я прасіла яго і казала, што Слава, ты падумай, і можа ты адмовішся зараз ад паездкі, бо гэта вельмі рызыкоўная паездка ў Беларусь. Уже на той час затрымлівалі і давалі вялікія тэрміны, не толькі суткі. Але ён казаў, што яму абавязкова трэба паехаць да хаты, вырашыць там праблемы, пабачыцца з маці, якая была ўжо у такіх гадах немаладых, і плюс са здароўем у яе праблемы, пабачыцца з маленькай дачкой і потым прыехаць ужо працаваць і далей вырашаць такія надзённыя пытанні. Але ў так званых праваахоўных органаў былі свае планы. 21 верасня 2023 года Вячеслава прысудзілі да 5 гадоў і 6 месяцаў пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. 22 лістапада таго ж года апеляцыйны суд зменшыў тэрмін на паўгода. Як так сталася, што журналісты сталі для ўлады большымі ворагамі, чым розныя злачынцы? У нармальнай дэмакратычнай краіне журналістаў ніколі не караюць. А у Беларусі мы ведаем, што там такая дыктатура, якая ўжо не 1 дзесятак гадоў. І людзям, якія кіруюць гэтай краінай, не патрэбныя нармальныя, разумныя, свабодныя людзі, бо імі цяжка кіраваць. Лукашенко, калі адпускае палітвязняў, то патрабуе, каб яны пакідалі краіну. Ён не хоча, каб яны жылі ў Беларусі. Там іх вырашаць вызваліць з турмы, то ім не даюць магчымасці знаходзіцца і жыць далей у Беларусі. Іх кажуць, няхай яны з'язджаюць з краіны. Нават такое вызваленне, як у нас астатні раз было, з аднаго боку гэта добра, а з іншага боку людзі маюць права жыць у той краіне, у якой яны нарадзіліся, у якой яны хочуць жыць. Але ў нас магчымасці такой няма. Зараз ёсць надзея, што ў хуткім часе Лукашенко можа вызваліць, калі не ўсіх палітвязняў, то значную іх частку. Для канкрэтна гэтых людзей это вельмі добра, калі яны іх вызваляць на любых умовах, але людзі будуць на свабодзе, яны могуць займацца сваім здароўем, сваім жыццём. Складана, што новыя людзі з'яўляюцца кожны дзень больш і больш. Я дакладна не ведаю, што мы павінны зрабіць і хто штосьці павінен зрабіць, каб сітуацыя змянілася і каб былі не проста вызвалены ўсе палітвязні, каб не было проста іншых. Застаецца толькі спадзявацца, што сітуацыя зменіцца да лепша і Беларусь вернецца ў сям'ю еўрапейскіх народаў. А пакуль віншуем Вячеслава Лазарова з днём нараджэння, жадаем моцнага здароўя, каб прайсці ўсе выпрабаванні і чакаем яго на волі. На сёння ў нас усе навіны. Добрай вам нядзелі. Дзякуй за лайкі і каментары. Гэта вельмі важна для нас. Калі для вас гэта бяспечна, стаўце падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа. Да сустрэчы!